Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як я люблю казаць у такіх сітуацыях кшталту цяперашняй, вось якая зараз у нас проста ў студыі адбываецца, а зараз да сапраўды важных навінаў. Такім чынам, рады вітаць у нашай студыі заснавальнік фонду Бай-тэатр, рэжысёр тэатральны Андрэй Новік. Прывітанне, Андрэй. Прывітанне, Зміцер. Андрей, шмат тэмаў я тут для сябе накідаў, пра што хацелася б з вами паговорыць, але давайте паговорым трошачку пра гісторыю, таму што мы будзем казаць пра тое, як выжываць дзеячам культуры, тэатра, канкрэтна тэатру у эміграцыі. Але калі казаць канкрэтна пра вас, як вы у эміграцыі апынуліся? З якой нагоды? За смачнымі польскімі калбаскамі паехалі? Ну, конечно, як і ўсе, сотні тысячаў наших суайчыннікаў паехалі за пляцкамі, за мінічанамі, да, і за лепшым жыццем. Не, абсалютна. Мы з сям'ёй выехалі ў 21-м, калі ўжо зразумелі, што трэба збіраць рэчы. І да таго ж нас папярэдзіў мой сябра, які ўжо быў на той момант у Літве, сказаў: слухайце, лепей са сваімі творчымі размовамі едьце. Ну і мы паехалі. Не сталі дачакацца ўжо. І да. Ну, а чым канкрэтна вы выклікалі, ну ці маглі выклікаць, ці што якія былі пытаннічкі да вас з боку, ну, патэнцыйна там вось лукашэнкаўскіх карнай сістэмы? Ну, слухайце, па-першае, я быў ужо ў чорнай лісце, ў чорных спісах, пачынаючы з 20-го году, калі я сышоў і зрабіў зварот, да, публічны. Пасля чаго мне нават у незалежных тэатрах было забаронена працаваць і здымацца ў кіно. Таму мы і так ужо да сярэдзіны 21-го года я проста займаўся тым, што таксаваў. Да? А калі табе не даюць магчымасці быць у тваёй прафесіі і не даюць магчымасці гаварыць, то, прабачце, таксаваць я і тут магу, правильно? Слухайте, але я, да прыкладу, ведаю, ну, прынамсі аднаго выдатнага актора Купалаўскага тэатра, які таксама сышоў на знак пратэсту разам з усёй трупай, але потым усплыў у Расіі, у Маскве, дзе здымаецца і как бы і нармальна сябе пачувае. Чаму не выбралі той накірунак? Слухайте, ну, кожнаму сваё. Кожнаму сваё. Не буду нікога гаварыць, як правільна жыць. Кожны сабе выбірае па сваіх нейкіх прынцыпах, па сваіх бачаннях, як жыць далей, як чалавекам заставацца. І гэта было зразумела, што будучы у Расіі, на той момант нават без вайны, ты ўсё адно не мог бы працягваць размаўляць і працягваць казаць пра тое, што адбываецца. Ну і выбор быў ачевідным, папросту пачынаць жыццё аднова там, дзе ты можаш працягваць казаць. Ну і такім чынам вы апынуліся з сям'ёй у Варшаве і знаходзіць сябе тут у творчым нейкім такім плане працы, прафесіі, вяртаць сябе ў прафесію вы як пачалі? Не адразу, абсалютна не адразу. Таксама ўсё распачалося з такіх працы ў таксі, працы на дастаўцы і гэтак далей. А калі пачалася вайна, просто ты ўзгадваеш і успамінаеш тое, што ты можаш рабіць штосьці не толькі рукамі. Штосьці рабіць так, каб нейкім чынам даносіць і дапамагаць неяк больш маштабнымі справамі. І тады я распачаў працу як рэжысёр, паставіў першы свой спектакль, які называецца «Хаваю». Так, гэта спектакль дакументальны, заснаваны на гісторыях людзей, які ўцікалі ў першыя дні вайны. Вось, і ад таго ўжо пачалося, бо гэты спектакль пачалі запрашаць на фестывалі, пачалі запрашаць на вялікія пляцоўкі, і ад таго моманту
так пачалі працаваць і вяртацца ўжо ў нейкі свой, як гавораць палякі, завод. Вы так лёгка і просто сказали, а потым вот я тут сабраў, я паставіў і пачалі запрашаць на вялікія пляцоўкі. Это само вот так вот яно ўзяла і зрабілася. Ну я ж не як тлумачыць там нейкія подводныя камені, щоб было лёгка? Не, ну вот не хорошо, ты цяжка, прыходзіць момант, ты разумееш, что можаш, як вы сказали, можаш зрабіць нешта там і сваёй галавой, сваім талентам, не толькі руками, сваёй прафесіяй. Ладно, напісаў сцэнар, як правильно у вас называется, п'еса, але не, п'еса была напісана драматургам. Я ўзяў, гэта мой сябр беларус, які жыў у Украіне, які таксама быў пад бамбёжкай і збіраў гэтай гісторыі. І п'еса потрапіла мне ў рукі просто дзесьці у красавіку 22-го. Яна была вельмі хутка напісаная. І ўжо на пачатку мая мы паставілі гэты спектакль. Гэта хто? Ну вот вы працуеце ў дастаўцы. Да. Ну, вот вы працуеце ў дастаўцы, і потым з кім? З такімі ж дастаўшчыкамі ці з кім? З такімі ж сябрамі, прыяцелямі, творчымі эмігрантамі, якія працуюць дзе заўгодна, хтосьці электрыкам, хтосьці на будоўлі, хтосьці толькі прыехаў і яго дэпартавалі з Беларусі, таму што ён украінец, і гэтак далей. Вось мы і сабраліся. Я вот подвожу вас мягка до того пытання, як вы каманду фармавалі, як вы шукалі гэтых людзей? Гэта былі тыя, з кім вы некалі яшчэ ў Беларусі працавалі. Гэта былі там, как бы, ну вы ж как бы ведаеце па свайго цеха адзін аднаго, нават калі ціпа зараз не ў прафесіі, але ведае, што а вот там у таксі Сігаў працуе, да прыкладу, а вот там вот Зоя Белахвосцік ёсць там, а вот там вот яшчэ нехта. То ці як яно працуе, як яно збіралось? Ну, конечно, мы усе адзін аднаго ведаем. Не такія вялікія колькасці нас, каб не ведаць, хто дзе. Але на той момант тут яшчэ не было купалаўцаў, тут шмат каго не было. Хтосьці вось прыехаў, з кім працаваў, а хтосьці з кімсьці пазнаёміліся ўжо тут. І фарміраванне калектыву, гэта ён жа як жывы арганізм, ён пачынае сам фарміравацца, абрастаць добрымі людзьмі, якія цябе падтрымліваюць. Хтосьці пазней сыходзіць, кагосьці, на жаль, ужо з намі няма. І гэтак далей. Гэта... Не может такого быть, что мы придумали, постановили, написали, расписались, и пришло там 20 человек. Не. Это только в совхозах и колхозах работает. Нет. Коли мы занимаемся творчестью, творчесть, она вельми вольная. Она потребує вольности, она потребує некой непринудиловки, и оно тогда починается бурлить и ствараться. Вот так и стварыўся коллектив байтэатру. Я просто яшчэ вот цікава, ўсё ж таки, калі я паглядзеў, адкрыў сайт вашага байтэатру, фонда байтэатр, дарэчы, спасылачка на сайт байтэатра ёсць і тут у нас у апісанні гэтага стрыму і у анонсе на сайце Еўрарады. І я звярнуў увагу на тое, што так, як это вы там напісалі, значыцца, мэта тэатру стварыць праекты ў капрадукцыі з польскімі партнёрамі ў іх прасторы. Я ведаю, да прыкладу, як працуе вольныя купалаўцы, то есть яны, у іх ёсць свая трупа, яны самі ўсё робяць, самі шукаюць потым нейкую сцэну, дзе яны пакажуць сваю працу гледачам, а вы пайшлі троху іншым шляхам, я так разумею. Ну, не зусім іншым. Мы ж таксама самі шукаем сабе памяшкання, дзе рабіць... Ну, капрадукцыя з польскімі партнёрамі, гэта што так, маецца на ўвазе? Купалаўцы ж таксама робяць капрадукцыю. Яны ж не маюць сваёй пляцоўкі, яны працуюць на пляцоўках тэатру драматычнага, цэнтрам культуры в Любліні і так далей. Тое самае і мы. І на розных пляцоўках польскіх тэатраў. І, канешне, гэта ўжо партнёрства нейкае. Тое, што з польскімі партнёрамі менавіта прапісана, таму што мэтай галоўнай
на мой погляд, з'яўляецца выстрайванне нейкага дыялогу і захвочанне польскага гледача да беларускай культуры, каб выстрайваць гэтыя ўзаемаадносіны паміж творчымі і не толькі творчымі людзьмі у Польшчы, і тым больш, каб яны разумелі, пра што мы гаворым і што адбываецца з беларусамі, што адбываецца з беларускай культурай на сённяшні момант. Таму, канешне, мне хацелася б і хочацца, і мы працуем з польскімі партнёрамі ў гэтым накірунку. Мы гэтую тэму працягнем яшчэ. Я зараз да ідэі стварэння менавіта фонда байтэатр. То бок, як прыйшла ў галаву гэтая ідэя? Чаму? То бок, я так разумею, што вы аб'ядноўваеце, як это называется, людзей тэатру, то есть гэта і сцэнарысты, і рэжысёры, і акторы, і мастакі, яшчэ хтосьці з розных абсалютна труп, з розных тэатраў, ну, дзе людзі раней працавалі, а зараз пад адным дахам. То есть такая ідэя? Збольшага так, але не так, каб мы сабралі ўсіх і там агарнулі і сталі аднім цэлым вялікім. Не, тут больш такая, ведаеце, цікавую паралель, калісьці сказаў мой сябар, варта зрабіць такое тэатральнае бюро і такі фонд, які будзе дапамагаць усім творчым беларусам, каб дзеля таго, каб паехаць за хлебам, не трэба было купляць трамвай, а можна было купіць талончик. Да? Вось такога кшталту, калі да мяне звяртаюцца розныя ініцыятывы творчыя, якія не маюць юрыдычнай асобы, кажуць, у нас ёсць вось грант, альбо там супраца нейкая з такой польскай арганізацыі, такой нямецкай арганізацыі. Давайте зробім. Канешне, давайте зробім. І вось медавіта гэта аб'ядноўвае, дае у нашым меркаванні, у нашым нейкім жаданні зрабіць так, каб проста наша культура была многаграннай і захоўвалася, а не тое, каб мы аб'ядналіся пад адным нейкім дахам і сталі нейкім адной арганізацыяй. Не. Наколькі гэта стала для вас, ну, скажем, выклікам такая сітуацыя? Можа, і не стала. Я вот як чалавек, які да тэатра не мае адносінаў ніякіх, у тым сэнсе, што вот толькі прыходзіць, пасядзець, там папляскаць у далоні, пазахапляцца і гэтак далей. Ну, мы прывыклі, што вот ёсць, умоўна кажучы, вось тэатр купалаўскі, ну вот, ёсць трупа купалаўскага, якія вот яны працуюць сваім калектывам, нейкі прадукт выдаюць. Вось там ёсць горкаўскі, ёсць там іншыя тэатры, вось у іх трупа, спаяны калектыў і гэтак далей. А тут я бачу, вы апынуліся ў такой сітуацыі, калі нейкі праект, а потым раз збіраюцца з розных вот так былых вось гэтых сваіх пухіроў тэатральных людзі і робяць нешта разам. Такі сумесны праект. Наколькі гэта стала для вас выклікам? Шмат чаго, што мы робім, стала для мяне страшэнным выклікам, тому што, па-першае, пачынаючы з таго, што я стаў рэжысёрам, калі не быў рэжысёрам, быў акцёрам, але ўжо цяпер мяне і трактуюць як рэжысёра. Гэта таксама выклік. Выклік быць прэзасам зарządu, да, кіраўніком юрыдычнай арганізацыі, калі ты з'яўляешься творчай асобай, калі ты мысліш творчымі катэгорыямі, а табе трэба паперкі і штампікі рабіць. Але паволі збіраюцца людзі, якія ў гэтым плане дапамагаюць. Ну, а наконт таго, што трупа фарміруецца пад канкрэтны праект, гэта ўжо такая больш еўрапейская методыка, калі трупа нейкі ёсць касцяк, некалькі чалавек, там, у польскіх тэатрах, у еўрапейскіх тэатрах, ёсць невялікая колькасць людзей, якія працуюць на стало, так? Усё астатняе пад кожны праект запрашаюцца з розных гарадоў, з розных тэатраў людзі пад канкрэтную працу, і рэжысёр, які абірае, ён ведае, хто пасуе, а не адаптуе пад тое, што можам выбраць, да? Что ёсць трупа, і мы абязаны браць гэтую
трубу нават Сваіх, калі яна сваіх не толькі. пасуе абсалютна. Не, мне здаецца ўсё ж такі еўрапейская метода больш у гэтым плане якасная і прагрэсіўная. Таму Открывае што шлях да кумаўства і карупцыі. наадварот, яно неяк так кроў Абнаўляе. таму што ну мы ж закнем у сваім коле так закрыемся і будзем ўжо там происходить працэсы бурлення гэтыя, што хто лепшы, хто каму што зрабіў, гэтак далей. Не, прыйшлі новыя людзі, прыйшлі лепшыя там у нейкім сэнсе. Чалавек разумее, о, мне трэба неяк да яго імкнуцца, каб не згубіць сябе і якасць сваю. І ты не замыкаешься, ты развіваешься, ты кожны раз бачыш новыя школы. Чалавек там працаваў, чалавек сям быў, і гэтак далей, і наоборот узбагачаецца гэтая нейкая акторская культура. Вось так. То бок гэтага можа гэта адкуль гэта прынесена, ці это тут не праспрацоўвае, калі а вось там з Пятром мы так разам на рыбалку ездзім, там рыбак палавіць, вот, а там вот моя добрая сяброўка, з якой мы там добра таксама бавілі час, я вот іх возьму на свае людзі. Ну тады мне здаецца просто вельмі хутка ўсё скончыцца, Таму што ж чалавеку, які арганізоўвае і робіць нейкі праект у гэтай канкурэнтнаспасобнай средзе, да, асяроддзі вельмі залежыць зрабіць якасны прадукт. Таму калі ты хочаш працягваць існаваць, працягваць неяк быць на слуху, мусіш рабіць добрыя прадукты. А калі ты возьмеш сваіх сяброў, знаёмых, якія окей, не пасуе, але ж ён добра рыбу ловіць, як вы кажаце, ну тады будзе такі праект. Я лічу ўсё ж такі менавіта канкурэнтназдольнасць, яна дае шлях да развіцця і не дае магчымасці развівацца вось гэтаму кумаўству. Вы пишете у себе на сайте: проекты Байтэатр ствараюцца ў капрадукцыі з польскімі партнёрамі в іх прасторах. Такая форма ўзаемадзеяння адпавядае прынцыпу мультыкультурызму, закладзенаму ў канцэпцыі проекта. Захоўваючы свой твар, беларускую ідэнтычнасць і мову, мы ўступаем у дыялог з культурай краіны, якая нас прыняла. Ну, прыгожыя словы. Але ж мы ўсе выдатна разумеем, што нам трэба выжываць, нам трэба неяк каб не толькі жыць у сваім беларускім вот этом беларусатауне, вот, але і неяк вот каб намі зацікавіліся мясцовыя жыхары той краіну, якіх мы апынуліся. А для гэтага ну трэба нешта рабіць. І да прыкладу я вось быў на прэм'еры новым спектаклі свабоднага тэатра у жонпрыемнасці, дзе фактычна цалкам усё па-польску. То есть там троху ёсць беларускага, троху расейскага, але там 97% па-польску. Гэта нармальна? Вот такі шлях. Ну, в сэнсе, яно то можа і нармальна, але наколькі гэта вот у вашым выпадку такі шлях адпавядае канцэпцыі, захоўваючы свой твар, беларускую ідэнтычнасць, ну і далей бла-бла-бла. У мяне трохі іншая гісторыя. Па-першае, апошнія спектаклі, якія мы ствараем, яны таксама ў большасці па-польску. Спектакль «Галера» цалкам па-польску. Спектакль «Бежанцы» 90% па-польску. Новы спектакль, над якім працуем, 100% па-польску. Галоўнай канцэпцыяй і мэтай захавання ідэнтычнасці культуры беларускай тэатральнай культуры гэта выкарыстанне беларускай драматургіі. І таксама знаёмства польскай публічнасці, польскага гледача з беларускай культурай, але на той мове, на якой нас зразумеюць. І акторы таксама мы запрашаем у супрацу польскіх актораў, якія нам ўсё ж такі у гэтым сэнсе дапамагаюць несці польскую мову польскаму гледачу. Ну, з пункту гледжання данесці беларускую культуру да
ну конкретно тут Мгм. польскага гледача, гэта безумоўна правільны шлях і добра абраная стратэгія. А про беларусаў вот вы подумали, якім хочется вот не толькі свайго, але і на сваёй мове. Канешне, так чаму нет? Ну мы ж не говорим, что мы стали такими поляками. Не. Мы трактуем сябе як беларуская арганізацыя, так? Байтэатр. Па-першае, не ўсе праекты будуць выключна па-польску, раз. А па-другое, ўсё ж такі дзеля гэтага ёсць і іншыя арганізацыі, якія працуюць менавіта па-беларуску. Так, дзе другая, тутэйшы тэатр, купалаўцы. Вось, для беларусаў ёсць шмат прасторы для, ну, так шчыра кажучы, не для такой вялікай дыаспары, тэатральнай дыаспары, скажем так. Ёсць вялікі выбар беларускамоўных п'ес, спектакляў і выступаў. Ну вось мы абралі і паспрабавалі іншы шлях, каб былі і беларусы, якія, ну, тым не менш ведаюць польскую, таму што жывуць у Польшчы. Так? Ну і да таго ж даядноўваюцца палякі, якія пасля кожнага спектаклю кажуць: ой, дзякуй вялікі, мы зразумелі цяпер больш. Или ой, як адбывалася. Ага, а цяпер я разумею, чаму і як. Вось гэта галоўнай мэтай, данесці і выстраіць дыалог, каб палякі такія: вось, мы разумеем, так як быў спектакль «Мора Хрысціны», так, а падзеях 20-го, да, і калі палякі прыходзілі: а мы не ведалі, што у вас так адбывалася. Ну вось дзеля чаго, каб данесці. А калі я буду па-беларуску данасіць да палякаў, ну прыйдзе 5-7 чалавек. Няхай прыйдзе 50-70. Ну так, с аднаго боку я цалкам з вами згодны, тому что я размаўляў с там рэжысёрамі, с акторамі, з тымі ж самымі купалаўцамі, якія казалі: ну вот глядзі, в прынцыпе зрабілі прэм'еру, новы спектакль паставілі і показалі яго 3-4 там 5 разоў, самае вялікае. Ну і ўсе з беларускай дыаспары, хто хацеў, хто гэтым цікавіцца тэатрам увогуле, тыя ўжо паглядзелі яго. Ну і ўсё, а паколькі ён па-беларуску, то палякам ён не асабліва как бы цікавы з аднаго боку, можа яны і хацелі б, і нават калі пускаюць эту стужачку пераклада тэкставага, не паспяваеш чытаць. Да, не ўсе на гэта згодныя, толькі апантаныя аматары, можа быць, тэатральнай дзеі. З іншага боку, ўсё ж такі і пра беларусаў, как бы думаю, вот дзе знайсці гэтую сярэдзіну, каб і беларусам добра было, і тых же самых мясцовых грамадзянаў краіны прыцягнуць. Ну, мне здаецца, што зараз так вымалёўваецца вельмі добры прынцып узаемадзеяння тэатральнага з публічнасцю, з гледачом. Тое, што купалаўцы ўсё ж такі з'яўляюцца сімвалам Беларусі і беларушчыны. Яны, мне здаецца, толькі па-беларуску і могуць працаваць, каб захаваць гэтую ну, беларускую іскру. І гэта вельмі важна, таму што калі-нікалі, але прыйдзе час, і яны павярнуцца. Але з'яўляюцца вось такія калектывы, якія ўсё ж такі нясуць да польскага гледача. І, ну, мне здаецца, такая вельмі арганічная наша супраца у тым, каб гэтую культуру і так захаваць, і туды данесці. І кожны адказвае за сваю частку. Падзялілі вот так вот. Не, ні ў якім разе, наадварот, Ну, з іншага боку, а чаму не? А дапамога, адзін адказвае за адно, другі за другое, да? Як Альгерд з Міндоўгам, да? Адзін адказвае за абарону, другі за знешнюю палітыку. Ну вось, неяк так. Два брата, неяк так і у ідэальным
свеце існавалі. Ну? Во завярнуў, так завярнуў. Добра. Давай, Андрей, зараз, можа быць, ну, зробім такі анонс таго, што бліжэйшым часам могуць якую вашу, назовем так, па-сучаснаму прадукцыю вашу паглядзець, дзе, якім чынам далучыцца да вашай творчасці. Ну, вось зараз, дарэчы, граем бежанцы 1915. Гэта спектакль, які заснаваны на кнізе Анеты Прымакі-Онішк «Бежанство 1915. Запомняныя охотцы». Як бы праз саму назву вельмі добра зразумела, у якім гістарычным кантэксце гэта знаходзіцца, таму што, ну, забытыя бежанцы. Але гэта, прабачце на хвіліначку, было адным з самых вялікіх плыняў міграцыі пачатку 20-го стагоддзя ў Еўропе. 3,5 мільёна людзей з тэрыторыі усходняй Польшы і заходняй Беларусі, з якіх, ну, амаль 1,5 мільёна этнічных беларусаў праваслаўных былі вымушаны пакінуць свае дамы і ўцікаць у глыб тагачаснай расійскай імперыі з-за страху вайны, але таксама пад прымусам расійскіх войскаў, каб не пакідаць немцам там жаўнераў патэнцыяльных, працоўныя сілы і гэтак далей. То бок шла такая план спалёнай зямлі. Ну і вось мільёны людзей былі выгнаны, выкінуты у абсалютна невядомую для іх рэчаіснасць, зусім з іншымі нейкімі маральнымі ўстоямі і прынцыпамі. І вось гісторыя пра ўсё ж такі годнасць, пра стойкасць людзей, якія прайшлі гэтае выпрабаванне, але здолжылі, далі рады вярнуцца дадому спусця нейкі час, там 6 гадоў, хтосьці там больш. Канешне, таму паўплывала і рэвалюцыя, да, калі ты павяртаешся ўжо з месца, дзе ты заснаваў новае жыццё. І вось цікава, што, ну, тое самае, як люстэрка працуе. Тады шлі з захода на ўсход, цяпер з усхода на захад. І амаль такія самыя сітуацыі, да? Але самае цікавае пытанне, што для нас было вартым разглядзець, гэта як чалавек, які ратуе сваё жыццё, уцікае ў невядомы край, прыходзіць туды, ён там чужы. А калі павяртаецца ў свой, ён таксама чужы. І вось як зрабіць так, каб, павярнуўшыся дадому, не быць чужым. Вось таму... ну мы ж анонс, боже мой. Ну, 15-16 лістапада, у гэтую суботу і нядзелю прыходзьце у сцэна-пшадоўнік. Тут, дарэчы, недалёка ад вас. Запрашаю вас асабіста. 15-16. Сцэна-пшадоўнік. Олесінська, 21. Лещинска 21, тут сапраўды недалёка, стары Макотов, так што, калі ласка, 15-16 лістапада ёсць выдатная магчымасць і далучыцца да вось гэтай таямніцы тэатральнага жыцця і паглядзець выдатны спектакль пра падзеі, якія беларусам блізкія, хай сабе яны і адбываліся больш як 100 гадоў таму, ну і мову падцянуць трошку, бо па-польску. Не толькі па-польску, а таксама па-беларуску і в дыялекце дыялект беларускага языка на Падляшшы. Падляшская мова такая. Да, у нас быў кансультант, які прыходзіў, все гэта распавядаў, як гэта можа гучаць, як гэта, не, такога не казалі, давай прыбірай. Вось таму неяк так... Ярослав Іванюк. Ці Павел Станкевич? Не той.
Ну ладно, Ну, там не не суть. важно, это я уже тут прыгадывал наших добрых знаёмых, заснавальніка камуніката, выдаўца беларуса з Падляша Ярослава Іванюка, ну і заснавальнікай галоўнага генератора фестываля тутака Павла Стана Станкевича. Так что таксама падляскія наши хлопцы ось робяць такую справу не горшую, чым тое, што робіць байтэатр. Абсолютно. Дарэчы, а наколькі ўсё ж такі цяжка знайсці сваё месца, нават калі вот ты па-польску робіш прадукт, але знайсці сваё месца на чужой сцэне, знайсці сваё месца на чужбіне, у выгнанні? Трэба просто не страдаць, а браць і працаваць. Ось і ўсё. І паволі ты абрастаеш, як я казаў, ужо людзьмі, якія тебе падтрымаюць і якія дапамогуць. Нема такога, тут уже ўсё занята, ўсё ўжо падзеленае, шо вы тут беларусы нейкія прыпёрліся, будете нам еще хлеб адбіраць наш? Не, абсолютно, я такого ніколі не адчуваў, не адчуваю. Я лічу, што мы знаходзімся ў такім стане, што мы не прыйшлі такія бедныя несчастныя, да? Пашкадуйце нас, калі ласачка. Мы прыйшлі абсалютныя прафесіяналы, якія могуць не толькі вучыцца, але шмат чаму навучыць. Маем вельмі вялікі досвед, вельмі цікавыя свае веды, свае школы тэатральныя, светавыя, гукавыя, гэтак далей, драматургічныя. Уцек цэлы свет тэатральны з Беларусі. Абсалютна самадастатачная такой орган, які можа існаваць. І шмат хто з беларускіх творцаў зараз на вельмі добрым рахунку в польскіх тэатрах, калі запрашаюць як мастакоў на вялікіх сцэнах. Вось, таму, канешне, я гэта неправда, ніколі не сутыкаўся з нейкім няхэнчам, да, з боку польскіх тэатральных дзеячоў, наадварот, заўсёды з адкрытымі рукамі. Все так, з маё пункту гледжання, на абсалютна нармалёвай, партнёрскай такой плыні. Наколькі я разумею, сыходзячы з каментара, які нам напісала невядомая мне, не ведаю як, ну вам-то вядомая, дзяўчына пад нікам Лізавета Кохман, займаюся у Андрэя на акцёрскіх, вельмі круты чалавек, геніальны рэжысёр і актор. Ну, геніальны, геніальны, ладно, у кожнага там сваё бачанне, але акторскія курсы? Да, абсолютно. Байтэатр уже другі, скажем так, сезон запар праводзіць акторскія курсы. У нас две групы абсалютна цудоўных маладых артыстаў, якія з гарачымі вачыма дадуць, скажем так, как-то называется, дадуць фору многім прафесійным акторам, якія вучыліся там 5 гадоў. І гэта школа, ну, то бок яна для ўсіх, гэта не толькі скіравана на беларусаў, хто хоча там неяк знайсці сябе на акторстве, але і у нас казахі, украінкі, беларусы, конечно. Ось. Я ведаю, што зараз шмат хто, ну, шмат не шмат, но ведаю досыць беларусаў, якія нечакана для сябе апынуліся ці спрабуюць сябе, ну, пакуль што дзесьці ў масоўцы, але і ў польскім кінематографе. Вот нават, ладно, там той же самы Бартосік, іншыя людзі. То бок беларусы так вот досыць акторская нацыя? Абсолютно. А що тут скрываць? Мы вельмі таленавітая акторская нацыя. Трэба гэта уже прызнаць. Все. То бок бягуць на нас з захада. Вы хто такія, беларусы?
Не-не-не, мы тутэйшыя, мы тут вообще толькі вот тут прымусы пачыняем, бягуць з усхода, вы хто? Шашашка, як рубану, там мы вообще тут вот мимо проходили. Хто, што, не знаю. Такія акторы, такія добрыя. Ну, выходзіць так, ну, що тут зробіш? Ну, нават тут, у генетычным кодзе захавана наша нейкая акторскасць дзеля высшай мэты. Захаваць жыццё, да? Захаваць жыццё сваіх дзяцей, ну і захаваць нейкую будучыню для наступных пакаленняў. Ну і на завяршэнне, Андрэй, ўсё ж таки нават калі браць вось гэты спектакль, які мы зараз анансавалі, ён хоць і пра падзеі, хоць і пра уцекачоў 1915 года, але ўсё адно на гэтую больную для беларусаў тэму уцякацтва, рэпрэсій, вымушанага ад'езду са сваёй радзімы краіны, то гэта тое, што баліць, і гэта ізноўку такое расцярэбліванне гэтых ранаў, якія загойваюцца. Я ўжо не адзін раз чуў ад людзей, што да ўжо не пайду я на гэтыя вот нашыя мерапрыемствы, спектаклі, канцэрты, бо ізноўку будуць там плакаць, там ці гараваць, ці там яшчэ што-нибудь, ці злавацца пра 20-й год і гэтак далей і ўсё астатняе. Можа, сапраўды трэба іншых нейкіх тэмаў, ідэяў шукаць, пра што гаварыць з беларусамі і пра беларусаў? Не, ну, як бы абсалютна. Вы ж, ну як, ёсць розныя спектаклі, якія не пра гэта, да? Нават калі мы кажам пра бежанства, мы не збіраемся драць кагосьці, там больныя тэмы. Гэта, па-першае, як я кажу, не дзеля беларусаў расказваю о трагедыі беларусаў, да? А каб ведалі пра беларусаў тыя, каму трэба ведаць. Вось. Гэта менавіта спектакль. Ён зроблены без поучений и назиданий. Шо плохо, шо хорошо. Нет. Абсолютно такая алегорыя. Але праз гэтую алегорыю мы бачым вельмі нейкія сённяшнія моманты, сённяшняй рэчаіснасці, паралелі. І ў спектаклі мы не скончваем яго трагедыі, що, боже, що-то вот мы надо поплакацца или трэба ратаваць. Нейкім добрым чынам скончваецца. Давайте верыць у добрае, давайте глядзець пра добрае. Спрабавалі зрабіць такі праект грустна-смешны. Калі ты смяешься і плачаш адначасова. Але не ад таго, што тебе так страшна или сумна, ад таго, што неяк так цёпла. Вось, таму прыходзьце і паглядзіце. Я не думаю, што гэта тая набалеўшая тэма, якую мы там юлозім 5 гадоў апошнія, ні ў якім разе. Такім чынам, яшчэ раз нагадваем, што вось гэтыя словы «прыходзьце і паглядзіце» 15 і 16 лістапада. Знайсці адрес і як здабыць квіточки вельмі проста. Можна праз сайт байтэатр, можна абвесткі ў сацыяльных сетках, карацей кажучы, праз адмысловыя сайты з квіткамі. Усё ёсць, усё доступна, можна, трэба прыйсці і паглядзець. І ўвогуле беларускі тэатр вельмі такую размаітую палітру показвае беларускага жыцця, беларускай культуры, беларускай ідэнтычнасці нават недзе. Можна паглядзець штосьці ад такога вельмі камернага і вельмі такога этнічнага, як шэпт, «Пакім ідзеш волча», «Закамерон Купалаўскі», пастаноўкі тэатра «Дзея другая», ну і байтэатр. Безумоўна, я ўжо пра «Паў кабана» ўвогуле маўчу, спектакль. Юра Дзівакова. Да, Дзівакова. Шмат вельмі цікавага, вельмі адметнага, таму сачыце за абвесткамі, прыходзьце. Ну і байтэатр
чакае вас. Да, абсолютно, заўсёды чакаем. І вельмі цудоўна, што у нас такая атрымліваецца генерацыя новай сучаснай беларускай культуры, каб захаваць, ну і развіць яе. А пры нагодзе я хочу вам таксама падараваць, бо так п'ю з цудоўных філадельфійскага кубачка на памяць о байтэатры, о тым, што мы былі тут у вас. Калі ласка, это вам, каб пілі гарбату. І такім чынам рэкламаваў пра свае эфіры. О, прадуманы чалавек. Говорит, я актор, летученная асоба такая. Прадуманы. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадываю, што у нас у студыі быў заснавальнік фонду байтэатр, рэжысёр, актор Андрэй Новік. Заходзьце абавязкова на спектаклі усе байтэатра, ну і канкрэтна на спектакль, які будзе паказвацца 15 і 16 лістапада. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы. Дзякуй. Жыве Беларусь, жыве тэатр.